Другі дзень абласнога форума маладых парламентарыяў прайшоў у нефармальнай абстаноўцы. База адпачынку «Белае возера» ў Брэсцкім раёне стала пляцоўкай для распрацоўкі і абмеркавання ініцыятыў, накіраваных на развіццё першага рэгіёна. На працягу дня удзельнікі актыўна працавалі ў камісіях маладзёжнага парламента, распрацоўвалі планы, якія тычацца такіх ключавых тэм, як экалогія, адукацыя і навука. А пасля прадстаўлялі іх сваім калегам. Асаблівую ўвагу надалі падрыхтоўцы мерапрыемстваў, прымеркаваных да 80-годдзя перамогі ў Великай Айчыннай вайне. Если мы говорим про основные наши задачи, которые стоят перед молодежным парламентом, то это, конечно же, первое, одно из таких самых главных, это законотворческая инициатива. То есть мы являемся таким связующим звеном от молодежи, значит, к нашим старшим коллегам, нашим старшим товарищам, это депутатам, для того, чтобы, видя какие-то проблемы в молодежной сфере, мы могли передавать эту информацию уже дальше, на уровень выше. Одним з самых яркіх момантаў форуму стала дзелавая гульня «Голас моладзі» TikTok як інструмент змен. Удзельнікі актыўна дзяліліся сваімі поглядамі на магчымасці выкарыстання сучасных платформаў для развіцця сацыяльных ініцыятыў. Применяются различные формы работы с парламентариями. Одна из них – это, например, деловая игра по нахождению тех или иных проблем, касающихся области, в социальной сети TikTok. Собственно говоря, задача решить эти проблемы, показать, как эти проблемы можно решить и как, в принципе, в медиапространство необходимо работать молодежным парламентариям. Форум стаў не толькі месцам для распрацоўкі ідэй, але і важнай пляцоўкай для обмену вопытам и думками паміж маладымі парламентариями региону. Все круто взаимодействовали, мы получили огромный колоссальный опыт, рассматривали общественно значимые проблемы, происходит полезный обмен опытом, мы делимся друг с другом проблемами, решением этих проблем, да, и, безусловно, взаимодействие очень происходит хорошее. Наперадзе удзельнікаў чакаюць яшчэ мноства цікавых мерапрыемстваў, якія дапамогуць умацаваць сувязі і развіць актыўны грамадзянскі ўдзел моладзі ў жыцці першага рэгіёну.